Тры добрыя чарадзейкі толькі што вярнулі Аўрору ў замак і далі ёй карону. Яны пакінулі пакой, а Аўрора засталася сама. Цікава, ці думае ён пра мяне зараз? А, Божа, што ён падумае, калі ўбачыць, што я не прыйшла? Флора? Фауна? Пагода? Хто гэта? Аўрора. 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 Даруйце. Так. Проста я пачула сваё імя. Аўрора. Так, вось гэта. Гэта? Але ж гэта проста мой стары калаўрот бажанняў. Падыдзі, даражэнькая. Дзякуй. Бажанняў? Так. Я толькі што пажадала з кімсьці пагутарыць. А тут ты. Садзіся, дзеткі. Але ж гэта чары, натуральна. Чаму б табе не паспрабаваць, мілая? Паглядзі сама. Усё надта проста. Пабажай і дакраніся. Тут. Усё, што заўгодна? Так, усё. Але мы марнуем час, дзеткі. Ці ёсць у цябе запаветнае жаданне? Так, жадаю пабачыць яго, маё адзінае сапраўднае каханне. Ты сказала сапраўднае каханне? Мілая. Ау, шыпшына, мы вярнуліся. Такая цудоўная вечарына. Ці бачылі вы да гэтага іх вялікасці такімі ўзбуджанымі? Шыпшыне спадабаюцца, я ведаю. Шыпшына, даражэнькая, адчыні, гэта мы. Ружа. І мы танчылі, гэта быў цуд, нібы мара. Так, так, даражэнькая. Але дзе гэты парубак зараз? Чакае ля вялікага дуба ў лесе. Шыпшына! Шыпшына! Шыпшына, мілая! Аўрора! Сумны аповед. Але не лякайся. Неўзабаве тваё пастраждалае сэрца адпраецца назаўсёды. Цяпер хутка, дзеткі, хутка! Але вы... Жадай, да захода сонца! О, умовы чар, мілая. Маё ўласнае сапраўднае каханне. Ха-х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 а